Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час прийшов Єзус у самарийський город, званий Сихар, поблизу землі, якую дав Якуб Юзефу, сину своєму. Була там студня Якуба. Єзус, стомлений дорогою, сядів при студні. Було каля 6 години. Прийшла жанчина з Самарії зачерпнуть води. Каже їй Єзус: «Дай мені піть». Вучні ж ягони адышлі ў город купіць ежы. Жанчына, самаранка, сказала яму: «Як ты, юдей, просіш піць у мяне, жанчыны самаранкі? Бо юдеі не маюць зносін з самаранамі». Єзус сказаў ёй у адказ: «Калі б ты ведала дар Божий, і хто табе кажа: дай мне піць, то прасіла б у яго, і ён бы даў табе жывой вады». Жанчына кажа яму: «Пане, у цябе і зачарпнуць няма чым, а студня глыбокая. Адкуль жа у цябе вода жывая? Няўжо ты большы ад айца нашага Якуба, які даў нам гэтую студню, і сам з яе піў, і сыны яго, і статкі яго?» Єзус сказаў ёй у адказ: «Кожны, хто п'е гэтую ваду, зноў адчуе прагу. А хто піў ваду, якую я дам яму, не зазнае смагі навекі. А вода, якую дам яму, стане ў ім крыніцай вады, якая цячэ ў жыццё вечнае». Жанчына сказала яму: «Пане, дай мне гэтай вады, каб я не мела больш прагі і не прыходзіла сюды чэрпаць». Ён адказаў ёй: «Ідзі, пакліч свайго мужа і вяртайся сюды». Жанчына сказала ў адказ: «У мяне няма мужа». Адказаў ёй Єзус: «Добра ты сказала, што ў цябе няма мужа, бо мела ты 5 мужоў, а той, каго цяпер маеш, не муж табе. Праўдзіва ты гэта сказала». Жанчына кажа яму: «Пане, я бачу, што ты прарок. Айцы наши пакланяліся Богу на гэтай гары, а вы кажаце, што ў Єрусалеме ёсць месца, дзе трэба пакланяцца». Кажа ёй Єзус: «Вер мне, жанчына, што надыходзіць гадзіна, калі і не на гэтай гары, і не ў Єрусалеме будзеце пакланяцца айцу. Вы пакланяецеся таму, чаго не ведаеце. Мы пакланяемся таму, каго ведаем, бо збаўленне ад юдэяў. Але надыходзіць гадзіна, і цяпер ужо ёсць, калі праўдзівыя вызнаўцы будуць пакланяцца айцу ў духу і праўдзе. І такіх вызнаўцаў шукае сабе айцец. Бог ёсць духам, і тыя, хто пакланяецца яму, павінны пакланяцца ў духу і праўдзе». Жанчына кажа яму: «Я ведаю, што прыходзіць Месія, якога называюць Хрыстом. Калі ён прыйдзе, абвесціць нам усё». Кажа ёй Єзус: «Гэта я, што гавару з табою». У гэты момант прыйшлі вучні ягоныя і дзівіліся, што ён размаўляе з жанчынай. Аднак ніводзін не спытаўся, чаго ты хочаш, або чаму ты гаворыш з ёю. Тады жанчына пакінула свой збан і адышла ў горад і казала людзям: «Ідзіце, паглядзіце на чалавека, які расказаў мне ўсё, што я зрабіла. Ці не Хрыстус ён?» Яны выйшлі з горада і пайшлі да яго. Тым часам вучні прасілі яго, кажучы: «Раббі, еш». Але ён сказаў ім: «Я маю для спажытку ежу, якой вы не ведаеце». Тады вучні сказалі адзін аднаму: «Ці нехта прынёс яму есці?» Кажа ім Єзус: «Ежа моя ў тым,
каб выконваць волю таго, хто паслаў мяне, і завяршыць яго справу. Ці ж не кажаце вы, яшчэ 4 месяцы і настане жніво? А я кажу вам, падыміце вашыя вочы і паглядзіце на нівы, як пабялелі яны ўжо для жніва. Жнец ужо атрымлівае плату і збірае плён для вечнага жыцця, каб разам цешыліся сейбіт і жнец. Бо ў гэтым праўдзівае выслове: адзін сее, а другі жне. Я паслаў вас жаць тое, над чым вы не працавалі. Іншыя папрацавалі, а вы ўвайшлі ў працу іхнюю. Многія самаране з горада гэтага паверылі ў яго, дзякуючы слову жанчыны, якая сведчыла: «Ён расказаў мне ўсё, што я зрабіла». Таму, калі прыйшлі да яго самаране, прасілі яго застацца з імі. І ён прабыў там 2 дні. І яшчэ больш людзей паверыла, дзякуючы ягонаму слову. А жанчыне казалі: «Мы верым ужо не дзеля твайго апавядання, бо самі пачулі і ведаем, што ён сапраўды збаўца свету». Гэта слова Пана. Дарагія браты і сёстры, сёння даволі даўгі тэкст Евангелія. Мы разам з вамі пачулі гэты аповед пра сустрэчу самаранкі і Езуса Хрыста. І сапраўды гэта Евангелие вельмі багатае, і шмат пра што можна казаць, пра што разважаць. Хацеў бы з вамі падзяліцца адной думкай, якая так мяне дакранула. Менавіта прыгледзімся гэтай самаранцы. Мяне здзіўляе такая адна вельмі важная рэч. Паглядзіце, што яна з'яўляецца той, якая прыходзіць о 6 гадзіне да студні. Што значыць 6 гадзіна? Гэта поўдзень. Сонца, можна сказаць, у зеніце. Для нас, можа, скажем, у нашых шыротах, у Беларусі, скажем, калі у поўдні я пап'ю вады добра, не пап'ю таксама добра. В прынцыпе, нічога дрэннага не павінна стацца, нават летам. На тых землях, у гэтым месцы, гэта сапраўды вельмі гарачае месца. І у гадзіну у поўдзень ніхто не ходзіць, асабліва за вадой чэрпаць. А гэтая самаранка прыходзіць. Ведаеце, у чым знак гэтага? Што яна пазбягае людзей. Яна уцікае ад людзей. Вось яна менавіта прыходзіць у гэтую пару, калі ведае, што нікога не будзе пры студні, каб нікога не ўбачыць. Калі глядзець далей, вось гэтую сустрэчу Хрыста, які таксама дзіўная рэч. Ён прыходзіць і сядае каля студні, і 12 апосталам кажа: «Ідзіце, купіце штосьці ў горад, астаўце мяне аднаго». Чуючы прагненне гэтай жанчыны, вось гэтае чуючы прагненне, якое яна мае. І ведаеце, калі далей паглядзець у гісторыю гэтай жанчыны, тое, што кажаць Евангелие, вось гэты момант, калі Христос кажа ёй праўду, пытаецца ў яе: «Ідзі і пазаві свайго мужа». Яна кажа: «Не маю мужа». І вось гэты адказ Хрыста, які сапраўды кажа: «Ты праўду сказала, у цябе было 5 мужоў, а 6 не з'яўляецца тваім мужам. Ты проста жывеш з ім разам», можна так сказаць. І ведаеце, што гэта паказвае? Па-першае, што калі яна мела шмат мужоў, то ў нейкім сэнсе яна сапраўды была прыгожай, вельмі прыгожай і вельмі настойлівай. Ведаеце, у цяперашнім часе сустракаюся з такімі выказамі, што вось, напрыклад, пажаніліся і быў развод. Да? І жанчына кажа: «Не, больш з мужчынай не хачу не мець нічога супольнага». Сустракаўся з такімі выказваннямі. А калі нават і даходзіць да другога сужанства, то ўжо пасля другога напэўна.
І рэдка хто вось менавіта меў бы ў нашым свеце 5 мужоў. Да? Вельмі часта гэта мы чуем пра такіх звёзд, якія там і маюць аднаго мужа, пазней іншага, трэцяга і так далей. Але вось гэтая гісторыя, яна мне паказвае пра самаранку таксама тое, яна была вельмі прыгожая, але аж ад 5 яна чула, што ты мне не патрэбна. Што ў тыя часы значыла развесціся? Гэта атрымаць пісьмо, вось гэты ліст аб разводзе. І яго выдаваў толькі мужчына. Ён казаў, што выдаю табе, ты мне не патрэбная. Можа, нават яна магла і чуць, што ты брыдкая. І вось паглядзіце, і раз за разам яна ў гэта ўваходзіла, у наступнае сужанства. І ў апошнім ужо нават кажа, што я не называю яго мужам. І Христос гэта бачыць. І што гэта для мяне такі знак, сімвал? Ведаеце, і чаму Христос хоча з ёй размаўляць? Пачуў такое выказванне, што ёсць в нейкім сэнсе 2 катэгорыі грэшнікаў. Першая катэгорыя грэшнікаў, вось гэта менавіта тая, з якой вельмі часта Христос хоча размаўляць, якіх аздараўляе, з якімі размаўляе, прабачае ім грахі. Гэта тыя, хто, можна сказаць, яны пакорлівыя, у пакоры сваёй. Яны прыходзяць і бачаць сваю немач, бачаць сваю слабасць, што самі нічога не могуць зрабіць. А другая катэгорыя грэшнікаў, калі так можна сказаць, якіх Христос вельмі часта размаўляў вельмі моцна, рэзка, і там не было паблажак. Ён нават казаў ім вы гробы, которые пабеленыя, моцна выказваўся на іх тэму. Гэта грэшнікі, скажем, пышныя, ад пыхі, непакорлівыя, которые, можна сказаць, ва ўсім сваім жыцці, ва ўсіх сваіх грэхах бачаць віну ў іншых, якія могуць вініць, гэта касцёл прыдумаў нейкія, ці там царква прыдумалі нейкія прыказанні, чаму іх павінны спаўняць. У гэтым вінаваты гэты ці іншы чалавек, толькі не я. І вось паглядзіце, вось гэтыя 2 катэгорыі. І Христос з тымі, хто сапраўды, вось як гэтая самаранка, прызнаецца ў сваіх грэхах, кажа, што без цябе нічога не магу, што я слабая, я чула шмат пра сябе. І вось і ў гэтым прызнаецца, у такой пакоры яна размаўляе з Христом. І другая катэгорыя, пра якую таксама казаў, вось гэта ты непакорлівая. І я думаю, што ў нашым жыцці таксама ёсць моманты, калі нават гэтых 2 грэшніка аб'ядноўваюцца в адно. Я таксама магу ў сваім жыцці сказаць, вельмі часта ёсць грахі, якія, калі зграшыш, кажаш, Хрысты, як ты да гэтага дапусціў, нейкія выказванні, чаму так, прэтэнзіі. Але сапраўды часамі і болей таго, што прызнаешся, што сапраўды слабы. І гэта не пра згоду на грэх, а пра тое, што я нічога не магу зрабіць. Прыходжу з апушанай галавой, можна сказаць, і прызнаюся Христу у сваёй немачы, у сваёй вось такой менавіта пакоры. Ведаеце, святы Аўгустын сказаў таксама такую цікавую рэч. Яна не да канца падыходзіць да гэтага тэмату, але таксама ў гэта ўваходзіць. Ён кажа так: лепш грэшнік пакорлівы, чым святы пышны, які ў пысе жывець, што ён такі. І ў гэтым ёсць свая праўда. І гэта сапраўды бачым сёння у гэтай самаранцы. Як Христос з ёй размаўляе, як яе аздараўляе. І як казаў ужо на пачатку, пасля гэтай размовы яна адыходзіць ад Хрыста, пакінуўшы свой збан. Таму што ён ёй ужо не патрэбны. Яна знайшла штосьці большае. І я думаю, што ў нашым жыцці шмат такога. Хтосьці, магчыма, ведаеце, гэта бачна. Напрыклад, так склалася жыццё, што быў у адным сужанстве, разышліся,
можа, муж кінуў, ці жонка кінула. І знайшоў другога чалавека, але, на жаль, так ёсць, нема дазволу, каб прымаць камунію, і жыву ў граху. І паспавядацца нават не магу атрымаць разграшэння. І я нікога ў гэтым не віню. І вось з гэтым, у такой пакоры, такіх я бачыш гэтых людзей, з імі размаўляеш, што ў такой пакоры яны ідуць да алтара з прагненнем, і нікога ў гэтым не абвінавачваюць. І вось менавіта гэта і ёсць вось такі прыклад пакоры. І да гэтага мы запрошаныя, каб сапраўды ў сваім жыцці бачыць, які я грэшнік. Той, з якім Христос хоча размаўляць, які хоча аздараўляць. Ці можа той, каго Христос можа назваць гробам пабеленым, з якім ўжо цяжка размаўляць, таму што ты не выправішся. І вось няхай сённяшняе гэтае слова, сённяшняя літургія, нас у гэтым адсланяе нам праўду аб нас саміх. Ці я сапраўды ў пакоры прызнаюся да сваіх слабасцяў і грахоў. І як гэтая самаранка, я да гэтага прызнаюся. Прыходжу і прашу цябе, бо Хрыста толькі аднаго, наталі маё прагненне. Толькі ты можаш гэта зрабіць. Амен.